Після 88 року. Там лучше. Живет Беларусь! Живет Беларусь! Живет Беларусь! Живет Беларусь! Не загине край забраны, только будут люди. Ты красует белорусскую руку. Березов, ветруи, еще ветруги. Живет Беларусь! Живет Беларусь! Гэта шлях памяці. Ён вядзе ў будучыню, якая мусіць быць лепшай. Сёлета наш шлях адбываецца ў драматычны час. Пачалася чарговая атака ворагаў чалавецтва на Курапаты, інспіраваная з Масквы. Маскоўскія залежныя людзі, груба парушыўшы закон, захапілі зямлю ў ахоўнай зоне Курапатаў, больш за гектар. І пабудавалі там забаўляльны рэстаран под назвой «Поедем, поедим».